Усё бліжэй спадарства да 8 снежня і ўзнікае ўсё больш пытанняў, што ж будзе падпісанае паміж Менскам і Масквою. Адныя гавораць пра нейкія дарожныя мапы, другія гавораць пра дамову супрацы, а таксама вельмі гучна ідзе гаворка пра паглынанне Расіяй нашай краіны, Беларусі. Хаця на афіцыйным узроўні ўсё трымаецца ў таямніцы і таксама спасылаюцца на тое, што ідзе нібыта паводле пагадненняў пра саюзную дзяржаву, якія былі падпісаныя таксама 8 снежня, але ў 1999 годзе. Прайшло амаль 20 гадоў, ці гэтыя пагадненні ўвогуле актуальныя. І вось кампанія «Свежы ветер» інфармуе аб пагрозе рэйдэрскага захопу ці несяброўскага паглынання Беларусі Расіяй. Узнікае шмат пытанняў, іх скіроўваю да Владзіміра Мацкевіча, філосаф, метадолаг, кампанія «Свежы ветер». Добрый вечар вам. Добрый вечар. Спадар Владзімір, хіба і у вас пытанняў шмат таксама, бо усе гэтыя альбо падобныя пытанні вы скіроўвалі да спадара Макея, але адказу неяк усе мы не атрымалі. Ну чаму толькі да спадара Макея? Я яшчэ ў красавіку, дакладней, звяртаўся да прэзідэнта з адкрытым лістом, ну а потым сябры кампаніі «Свежы ветер» пісалі ў самыя розныя інстанцыі, Міністэрства эканомікі, якое рыхтуе гэтую 31 дарожную мапу, у Нацыянальны банк і іншыя інстанцыі, адусюль атрымоўвалі адказ, што гэта дзяржаўная тайна. Вось гэта цікавы момант пра дзяржаўную таямніцу. Чаму гэта дзяржаўная таямніца, калі гэта датычыць кожнага з нас, чалавека, які мае грамадзянства Беларусі? Ну, бачыце, давайте я так патлумачу. Што б там не было падпісана, ці чаго б там не было не падпісана 8 снежня, гэта не можа быць дакумент мацнейшы за дамову аб стварэнні саюзнай дзяржавы. Ён будзе ў развіццё. Але 20 год марудзілі з гэтаю саюзнаю дзяржаваю, з іх там 12 год вадзіў за нас усіх Павел Барадзін, які ўзначальваў гэтую саюзную дзяржаву, маючы такую сінекуру, ну і кармушку, якой ён, шчыра кажучы, проста меў заробак для сябе, сям'і, там не ведаю для каго яшчэ. Вось. І нарэшце у 18 годзе Пуцін з Медведзевым вырашылі згуляць эндшпіль у гэтай зацягнутай гульні. То бок нарэшце ператварыць гэтую папяровую дамову у рэчаіснасць, зрабіць яе рэальнай. І вось гэтая небяспека, яна цягнецца ўжо цэлы год. На гэта адцягнуты сілы лепшых экспертаў, Міністэрства эканомікі, чыноўнікаў высокага рангу і так далей. Все рыхтуюць невыканальныя дарожныя мапы. Таму пасля 8 снежня жыццё Беларусі, суверэннае нават, у тым стане суверэннасці, якую мы маем, яно не скончыцца. Бо гэтыя паперы яшчэ павінны быць ратыфікаваныя, і каб яны сапраўды набылі моц, трэба змяніць канстытуцыю, бо яны ўсе супярэчаць нават той канстытуцыі, якую, скажем, зганьбілі яшчэ ў 96-м годзе. Але Александр Лукашенко ўжо гаворыць пра змены канстытуцыі. Вось. І гэта небяспека. Таму, паколькі хутчэй за ўсё, калі будуць прызначаны выбары і рэферэндум, то яны будуць прызначаны на адзін і той ж самы тэрмін. І таму, напэўна, гэта жнівень, і, значыць, у нас ёсць 10 месяцаў для таго, каб не дапусціць вось гэтага ганебнага здрадніцтва і злачынства. А злачынства гэта нейкім чынам яшчэ падлягае Будапешцкаму мемарандуму, ці тут ужо для Масквы гэты мемарандум даўно перастаў дзейнічаць? Ну, бачыце, ён перастаў дзейнічаць не толькі для Масквы. Калі мы паглядзім на тое, што адбываецца ва ўкраіне, нават перамовы па нармандскаму фармату, яны амаль не спасылаюцца на Будапешцкі мемарандум. У гэтым сэнсе можна сказаць, што сусветная дэмакратыя у асобе Злучаных Штатаў Амерыкі і Еўразвязу
Ну, нас просто з Украіною кинулі. Ядерную зброю з Украіны, з Беларусі мы вывелі, але гарантыі нашай небяспекі, недатыкальнасці яны высвятляюцца толькі папяровыя. Ніхто не збіраецца сапраўды гарантаваць нашу бяспеку і недатыкальнасць. І калі ўсё ж такі глядзець на Украіну, то гэта вялікая дзяржава ў параўнанні з Беларусю, якая значна меншая. Ці мы ў стане таксама, як Украіна, бараніць сваю незалежнасць? Ну, давайте так. Суверэнітэт не дзеліцца. Вялікая дзяржава ці малая. Ватыкан зусім малая. Але вайсковыя здольнасці і колькасць грамадзянаў важная. Важная, але і стратэгічнае становішча, стратэгічнае палажэнне таксама мае значэнне. У Беларусі заўсёды, асабліва ў 19-20 стагоддзі, Беларусь займала вельмі значнае стратэгічнае палажэнне паміж ваюючымі дзяржавамі таго часу. Ну і на сёння, калі паглядзець на апетыты Кремля по захопу Украіны, то для гэтай вайны Расіі з Украінаю Беларусь мае велізарнае стратэгічнае значэнне. Акрамя таго, Беларусь уклініваецца, так бы мовіць, у краіны НАТО, якія ўваходзяць у НАТО. І таму тут справа не ў памерах краіны і дзяржавы, а у стратэгічным становішчы, стратэгічным значэнні. Нездарма ж самыя галоўныя пытанні, якія Кремль высоўвае для Беларусі, гэта вайсковыя базы, гэта пытанне ваенна-стратэгічнага значэння. Гэта ўсё, што хіба цікавіць Кремль, які забірае таксама кавалак тэрыторыі Украіны. Не толькі. І таксама трымае Калінінград, і таксама размова цяпер ідзе пра вайсковую базу Беларусі. Давайце цяпер далучым да нас жыхароў сталіцы. Мы запыталіся іх, як яны ставяцца да таго, што ўлады Беларусі і Расіі вядуць перамовы пра глыбокую інтэграцыю і пры гэтым хаваюць змест гэтых перамоваў ад народу. Чаму яны не інфармуюць грамадзянаў, пра што канкрэтна дамаўляюцца міжсобку? Жыхары Менску, а потым працягнем размову. Нам шмат што не кажуць пры гэтай уладзе, на жаль. Вось. І нават не ведаю, што сказаць, чаму. Чаму не кажуць? Знаеш, нешта такое не вельмі добрае. Ввогуле, калі аб добрым, то кажуць адразу. Я думаю, ничего не боятся. Может быть, просто это какие-нибудь бытовые вопросы решаются, и просто нету смысла как-то это объявлять. Но, возможно, там что-то интересное, действительно. А они когда-нибудь ставили? Мне кажется, они никогда не ставили. Все тайной покрыто. Я не знаю, я боюсь, что это плохо кончится. Что я человек русский, у меня родители москвичи. Мы приехали, послали просто папу после войны поднимать тут. Но я уже выросла, я родилась в Беларуси, хотя брат еще в Москве. И как-то я не хочу объединяться. Знать-то я не могу знать, у меня нет информации. Но лучше бы все осталось по-старому. Я белорусская, и я хочу, чтобы было все белорусское. Мы должны быть отдельно. Почему? Почему? Дружить-то мы должны, там сотрудничать как-то, но объединяться нет. Совсем не хочется. Ну, вядома, калі гэта робіцца патаемна, то гэта ўжо адразу ідзе няшчыра. То бок шчырасці з боку улады мы не маем у гэтым выпадку. І гэта не ёсць добра. В последнее время россияне сделали вброс в своих там интернет-изданиях и в «Коммерсанте» в том же. Я слежу просто за этим. И теперь тщательно все скрывают остальное, потому что боятся народных протестов. Никто никуда не выйдет, потому что это наша реальность. Делают тайно. Потому что так всегда делалось. И это, это обычное дело в нашей стране. Все всегда под шумок. А мы просто жертвы обстоятельств. А зачем людям панику разводить? Правильно делают. Это же такая вещь. Люди будут лишний раз взволнованы, обеспокоены. Поэтому перед фактом надо стоять.
У нас беларусаў ёсць разуменне, чым можа пагражаць Масква, але таксама калі спадар Владзімир глядзець на тое, што адбываецца у Беларусі, афіцыйная ідэалогія па сутнасці не супрацьстаіць таму, што з'яўляюцца вельмі дзіўныя выданні кнігаў у беларускіх крамах, таксама прарасейскія арганізацыі дзяцей вывозяць у Расею на нейкія дзіўныя курсы і гэтак далей. Чаму дзяржава на самым высокім узроўні не супрацьстаіць вось гэтай прарасейскай ідэалогіі рускага міру, як кажуць? Ну, бачыце, калі б грунтоўна разважаць на гэты фон, то я б сказаў, што дзяржава супрацьстаіць таксама і ўплыву рускага міру на Беларусь. Але спецслужбы, КДБ і іншыя, яны не лічаць гэтую пагрозу галоўнай. Галоўную пагрозу яны бачаць з боку праеўрапейскай грамадзянскай супольнасці, палітычнай апазіцыі, і таму за гэтымі структурамі ідзе нагляд. Іх адсочваюць, іх рэпрэсуюць, перашкаджаюць дзейнасці і так далей. А тыя, так бы мовіць, яны знаходзяцца трохі па-за ўвагаю. Таму я памятаю, як, напрыклад, зачынілі выдавецтва, чарнасоценнае выдавецтва такога там праваслаўнага дзеяча, хоць светкі ён чалавек быў, Чертовіча, дзе цалкам ганебная літаратура выдавалася, і яе закрылі, скасавалі гэтае выдавецтва і краму яго. Вы памятаеце справу 3 журналістаў ці там, не ведаю, блогераў, там камуністаў Рэгнума. Гэтыя рэчы адбываюцца хутчэй заўсёды, калі трэба штосьці паказаць Расіі альбо выказаць нейкі палітычны супраціў. Вось вы ў сваім лісце Владзіміру Макею таксама пытаецеся, куды мы ідзем? Мы беларуская нацыя і беларускае грамадства. Гэта таксама пытанне. І тут жа адказваеце, што вы асабіста ведаеце, але гэты кірунак вам не падабаецца. Калі вельмі коротка напрыканцы, які гэта кірунак? Куды ж мы ідзем? Ну, я думаю, што і Макей, і ўсе астатнія вышэйшыя чыноўнікі разумеюць, што вось гэтая бяздзейнасць уладаў на расійскім накірунку, на ўсходнім накірунку, проста такі зацягвае нас у гэты вір рускага свету. Ім это не падабаецца, але ж захады нейкія рабіць, перашкаджаць гэтаму, яны не здольныя, бо ўся ідэалогія, якая будавалася гэтыя 25 гадоў, не дазваляе гэта зрабіць. І яны ўжо не могуць адсачыць таксама дзейнасць гэтых шматлікіх ідэолагаў, ну нават за сваімі супрацоўнікамі не могуць адсачыць. Я ў тым самым лісце да Макея пытаўся, ці яны хоць неяк інструктуюць нават сваю амбасаду расійскую, што трэба рабіць, бо, здаецца, і амбасадар Семашка, і яго супрацоўнікі, яны цалкам упэўненыя, што мы сапраўды будуем гэтую дзяржаву, што б там не гаварылі. І выконваючы абавязкі главы дзяржавы, і сам Макей і так далей. То хто гаворыць праўду, Семашка ці Макей? І ці сочыць Макей, ці ўплывае Макей на свайго падначаленага амбасадара ў Расіі? А можа, праўду не гаворыць ніхто. Дзякую вам за гэтую размову. Владзімир Маскевіч, філосаф, метадолог, кампанія «Свежы ветер». Таксама мы скіравалі нашае пытанне да жыхароў Масквы. Ці хочуць яны, каб Беларусь і Расія сталі адной дзяржавай? Пытаем жыхароў расійскай сталіцы. Зазначу толькі, што некаторыя на нашае пытанне былі перакананыя, нібыта мы ўжо цяпер адна дзяржава. Все-таки братские страны. Вернуться в СССР. У меня друзья ездят иногда в Минск, очень хвалили этот город, но я знаю то, что у нас есть некоторые, так сказать, проблемы. Ну, Лукашенко, Путин делят там свои доходы, и поэтому народ немножко недопонимает. Чем дружнее, тем лучше, мне кажется. Все бы все республики, если бы там организовались, то мне кажется так вот. Хотя Лукашенко хитрый такой, но хитрый он молодец, он для своей республики все делает. Это вот мне нравится. Но все-таки обижает Путина, мне кажется. Уже есть большие плюсы. Вот. Но, может быть, введут единую валюту все-таки. Белорусские рубли состыкуются с российскими рублями. Это было бы очень хорошо. Это крайне документ важный, но это форма, любой документ. А по сути, мы никогда и не были раздельными.
Мы один народ. Не побоюсь этого слова, советский народ. А мы что, раздельно? Плохо. А почему? Ну, мы хотя бы и две страны, которые дружные, но все-таки, как Путин говорил, мухи и котлеты должны быть по-разному. Потому что Белоруссия, конечно, это нам наш родной народ, как говорится, да, но это отдельное государство. У нее есть президент, у нее есть свой парламент, у нее есть свое все. А ўжо сёння ў Беларусі пачаўся пераслед і таксама судовы канвеер актыўных грамадзянаў, якія, магчыма, могуць таксама супрацьстаяць альбо арганізоўваць нейкія акцыі пратэсту ў звязку з падпісаннем дакументаў, якія прызначаны на 8 снежня. Прайшлі выбары, з'ехалі назіральнікі, улады распачалі гэты канвеер супраць актыўных падчас парламенцкай кампаніі экс-кандыдатаў, назіральнікаў, журналістаў і блогераў. Ужо сёння за ўдзел у нібыта несанкцыянаваных масавых мерапрыемствах амаль на 1300 рублёў кожнага аштрафавалі актывістаў Ольгу Мікалайчык, Ніну Багінскую, Леаніда Кулакова і на амаль 640 рублёў Дзяніса Красачку. Пишут, что митинг был несанкционированный, и ребята с помощью мегафона на этом митинге выступали. Это полный бред, потому что, когда идет избирательная кампания, депутатская в палату представителей Национального собрания РБ, никаких разрешений не требуется. Мной был полностью проведен санкционированный, легальный, законный, можно много слов всяких говорить. Я лично ножками занес в Мингорисполком бумажное уведомление, положил в ящик. Я еще через форму электронной связи сайта Мингорисполкома написал еще электронное обращение, уведомление за 2 суток, даже больше было, что там на площади Свободы будет проходить мой пикет как кандидата в депутат. И все люди, которые ко мне пришли, и они могли выступать и говорить там все, что угодно, как хотят, через что хотят. Главное, чтобы не было призыва к расовой дискриминации, там, и, ну, понимаете, там. Все остальное, говори, что хочу. Идут какие-то оценки, относятся к избирательной кампании, не относятся. Разрешение Мингорисполкомом не дается. В это время соблюдается уведомительный характер, то есть каждый кандидат, доверенное лицо кандидата просто отправляет уведомление о том, что он планирует проводить там мероприятие. Если Мингорисполком не согласен или получили еще заявку ранее от другого кандидата, и они не согласны вместе проводить пикет, то не позднее, чем за день до мероприятия, он присылает ответ, что вот в другом месте, давайте выберите в другом месте что-нибудь. Но этого не поступило, и по факту это просто незаконно полностью все их действия, и то, что они пытаются мне статью 23-34 вменять, ну, ничем не обосновано и просто нарушает все законы, все возможные, которые только есть. И избирательный кодекс, и закон о массовых мероприятиях. То бишь, это, не знаю, они хотят выслужиться перед кем-то повыше, возможно, пройти по карьерной лестнице, отчитаться перед президентом, который сказал, что нужно выкручивать наблюдателям руки и головы. А я как раз-таки на это мероприятие призывал записываться всех наблюдения. Таксама пра тое, што ёсць пагроза ізаляцыі актывістаў да 8 снежня, напісаў Павел Цевярынец, старшыня беларуская хрысціянская дэмакратыі. І пры гэтым заклікае спадар Павел, што трэба бараніць нацыянальную незалежнасць. Якім чынам зараз пытаем, Павел Цевярынец з намі на сувязі. Вечар добры. Добрый вечер. Вы гаворыце пра тое, спадар Павел, што трэба выходзіць на плошчу, трэба бараніць незалежнасці, але таксама гаворыце пра тое, што актывістаў там можа і не быць. Як гэта ўсё сумяшчаецца і што рабіць? Насамрэч, людзі там будуць. Я гэта ўжо дакладна ведаю. За апошнія 2 месяцы я праехаў больш 20 гарадоў. Людзі збіраюцца на плошчу 7 снежня о 12 гадзіне. У любым разе людзі будуць на плошчы Каліноўскага, яна ж плошча Кастрычніцкая ў Менску, і яны будуць пратэставаць супраць так званай інтэграцыі з Расіяй. Калі там фігуруюць такія рэчы, як агульны парламент, калі там фігуруюць 31 дарожная карта, што абавязвае нашыя міністэрствы і ведомствы уніфікаваць свае ўнутраныя дакументы паводле расійскіх узораў, гэта паглынанне. Інакш гэта нельга назваць. Таму беларусы будуць 7 снежня у суботу о 12 гадзіне на плошчы Каліноўскага, і яны будуць пратэставаць. Там будуць журналісты, это дакладна вядома. Там будуць ціхары, безумоўна. Там будзе акцыя, вось кшталту тых, якія праходзілі ў нас 25 гадоў.
тыя людзі, якія могуць прыйсці, я вас вельмі прашу, калі ласка, прыходзьце, таму што гаворка ідзе пра нашу незалежнасць. У 1793 годзе, калі дзелілі Рэч Паспалітую і праходзіў немы сейм у Гародні, дэпутаты маўчалі, хто быў пазбаўлены права голаса, хто баяўся. І на пытанне, ці адабраеце вы гэты падзел, людзі маўчалі, і адзін з дэпутатаў-здраднікаў, Анквіч, сказаў, маўчанне ёсць знак згоды. Дык вось, калі беларусы прамаўчаць 7 снежня, гэта будзе знак згоды для свету, для Еўропы, для саміх жа беларусаў. Таму трэба будзе сказаць на поўны голас: мы супраць. Трэба будзе выйсці з бело-чырвона-белымі сцягамі і сказаць: мы супраць. Спадару Павел, суды... Павел, але калі не можа так атрымацца, што на Кастрычніцкую плошчу Каліноўскага выйдзе Павел Севярынец, выйдзе Ніна Багінская, выйдзе Вольга Мікалайчык, яшчэ вядомыя ўсім актывісты, прыйдуць журналісты, таксама ціхары, і гэта тыя людзі, якія прыйдуць бараніць гэтую незалежнасць. Вы гаворыце пра тое, што аб'ехалі 20 гарадоў беларускіх. Я таксама ездзіў гэтым летам вельмі шмат па Беларусі, у межах праграмы «Белсат едзе», размаўляў з людзьмі на ўсходзе нашай краіны. І вельмі часта, на жаль, чуліся галасы, што можа у Расіі будзе і лепш, вышэйшыя заробкі, бо і так туды людзі з'язджаюць. І вось гэтым людзям што сказаць? Для гэтых людзей ёсць факты. Людзі жывуць не ў космасе, хтосьці ездзіць у Расію і можа сказаць, як там жывуць не ў Маскве. А Беларусь это будзе не Масква, калі вырашаць паглынуць і далучыць Беларусь да Расіі. Жывуць забіта, жывуць часам жудасна. Нават з сённяшняй Беларусю пад Лукашэнкай гэта не параўнаць. Хлопцаў забіраюць у войска, яны пасля ваююць у Сірыі і ў Лівіі. Алкагалізм страшнейшы. Тое, што там робяць бандыты і алігархі, проста не паддаецца ніякаму асэнсаванню. Таму, па вялікім рахунку, людзі ўжо разабраліся, што такое Расія. Магчыма, яны баяцца адкрыта выступіць. Але вось паглядзіце, у тэлеграм-суполцы «Мая краіна Беларусь» палова тых, хто ўдзельнічае ў апытанні, ўдзельнічаюць 1000 людзей, гатовыя выходзіць 7 снежня о 12 гадзіне на плошчу Каліноўскага. Вырасла цэлае пакаленне, для якіх Беларусь гэта жыццё. Вырасла цэлае пакаленне людзей, якія не здадуць сваю краіну проста так. Але таксама вырасла цэлае пакаленне пры Александры Лукашэнцы. Ці Александр Лукашенко для вас гэта сёння гарант незалежнасці? Александр Лукашенко – это гарант сваёй уласнай улады. За 25 гадоў ён мог стаць патрыярхам нацыі, калі правільна вёў сваю палітыку. За 25 гадоў ён мог зрабіць літаральна ўсё, каб Беларусь стала Швейцарыяй. Замест гэтага ён цягнуў нас у таёжныя саюзы, цягнуў нас у гэтую пастку і цяпер за гэта расплочваецца. Ён не з'яўляецца гарантам незалежнасці. Ён можа быць толькі часовай затычкай вось у гэтай справе, калі расейцы паглынаюць. Ён можа упірацца, ён можа не давацца Расіі, але ён не ёсць гарантам нашай незалежнасці. Гарантам беларускай незалежнасці ёсць беларускі народ. І менавіта яго мы чакаем на плошчы. Але ці вы гатовыя у такім разе стаць плячо ў плячо з Александром Лукашэнкам, каб бараніць незалежнасці беларускай усё ж такі? Для гэтага Александр Лукашенко павінен пакаяцца ў тым, што ён зрабіў, і павінен правесці свабодныя выбары, дзе сам ён не будзе удзельнічаць. Калі ён зараз саджае і штрафуе актывістаў, якія выходзяць пад чырвона-белым сцягам сказаць «Жыве Беларусь», мы не верым у такую абарону незалежнасці. Я лічу, што Лукашенко павінен сысці. У беларускага народа досыць сілаў, каб абараніць сябе. Нам толькі трэба прачнуцца, нам толькі трэба зразумець, што гэта вырашальны момант. Это гістарычны момант. А калі Александр Лукашенко ўсё ж такі не сыдзе, і гэтыя псеўдавыбары адбудуцца, вы будзеце ў іх удзельнічаць? Насамрэч нас цікавіць не выбары. Выбараў няма, там будзе рабіцца спектакль. Але магчымы форс-мажор, магчымыя масавыя пратэсты, магчымы ціск Расіі, магчымае здароўе ў Лукашэнкі, так, яно падарванае, мы гэта ведаем. І тут ёсць вакно магчымасцяў. Можа быць кампанія. Калі мы правядзем нашыя праймеріс і будзе выбраны адзіны лідар, я думаю, што каманда адзінага ўжо ў сярэдзіне наступнага года вырашыць, што мы будзем рабіць. Это будуць пратэсты, гэта будзе ігнор, альбо гэта будзе удзел дзеля таго, каб арганізаваць перамены.
А тыя перамены, якія мы чакаем таксама з вялікай трывогай усе, што тут рабіць? Вашая сястра прыватна, таксама настаўніца вядомая і пісьменніца Ганна Севярынец гаворыць пра тое, што кожны павінен зрабіць нешта, хаця яна сама кажа, што яшчэ не ведае што у супраціў вось гэтай пагрозе нацыянальнай незалежнасці. Што б вы раілі рабіць усім беларусам? Ну вось Ганна, будучи настаўніцай рускай мовы, падала дакументы на тое, каб вывучыцца і стаць настаўніцай беларускай мовы. Полацкія аўтамабілісты склалі са 100 сваіх машынаў цэлую люблю Беларусь. Люблю Беларусь. То есть трэба рабіць гэта, трэба запускаць флеш-мобы, трэба выходзіць, рабіць усё ў соцсетках, размаўляць гучна па-беларуску. Трэба усім зразумець, што гэта момант важны, гістарычны, трэба яго не праспаць. Толькі зараз адбылося пахаванне Каліноўскага. Это Бог даў нам знак. Каліноўскі выйшаў з гары літаральна і фактычна вось звярнуўся да беларусаў. Вось гэты дух беларускай вольнасці, мне здаецца, павінен натхніць беларусаў на ўсё, на што яны здольныя. Выйсці на плошчу, а хто не можа, рабіць усё на сваім месцы. Бо наша незалежнасць – гэта святое, самае галоўнае. Дзякую вам за гэтую размову. Павел Севярынец, старшыня БХД, Сергей Пацасонны для гаспадарства працаваў у студыі Белсат, наперадзе аб'ектыў, і сустракаемся ў эфірах. Добрага вечара.